Прывітанне ўсім. Сёння мы, як і ўжо раз, накіроўваемся на паўночны ўсход Гродзенскай вобласці Беларусі. Спачатку наведаем невялічкае мястэчка Солы, а затым горад Ашмяны. Зараз я еду на электрацягніку па маршруце Мінск-Гудагай да станцыі Солы. Больш-менш светла стала толькі пасля маладзечна, таму у вашай увазе некалькі кадраў менавіта з другой часткі майго чыгуначнага маршруту. Дарэчы, цягнік праехаў станцыю Залессе, непадалёк ад якой знаходзіцца сядзіба Агінскіх, дзе, як лічыцца, быў напісаны знакаміты паланез. На маём канале ўжо ёсць адтуль выпуск, падказка на версіі экрана, спасылка ў апісанні да гэтага відэа. І вось мы ў Солах, і зараз падрабязней пра сённяшні маршрут. Пасля агляду мясцовых славутасцяў я пешшу накіруюся да станцыі Ашмяны, якая знаходзіцца ажно ў 15 кіламетрах ад самого горада. Гэту адлегласць я пераадолею на прыгарадным аўтобусе. Як бачыце, гэтая мясцовасць знаходзіцца зусім непадалёк ад беларуска-літоўскай мяжы. Спачатку агледзім станцыю Солы. Тут спыняюцца толькі электрацягнікі, якія рушаць па маршруце Мінск-Гудагай. Іх тут 7 пар на дзень. На ўскрайку станцыі знаходзіцца чыгуначная гаспадарчая пабудова, якая ў 2005 годзе была прыстасавана пад праваслаўную царкву. А зараз мы каля касцёла галоўнай славутасці Солаў. Ён быў пабудаваны ў міжваенны час замест драўлянага, які стаяў на гэтым месцы. Як бачна, дзяржаўных аўтобусных маршрутаў у Солах зусім няшмат. Відаць, гэту функцыю бярэ на сябе чыгунка, але з добрай перыядычнасцю праз мястэчка праходзяць маршруткі Мінск-Астравец. А цяпер наш шлях ляжыць на паўднёва-заходні бок Солаў, дзе непадалёк ад чыгуначнага пераезда на могілках знаходзіцца капліца-пахавальня. Францішак Багушевіч, пісьменнік, які жыў у другой палове 19 стагоддзя, адзін з заснавальнікаў беларускай літаратуры. Яго магіла знаходзіцца каля касцёла ў вёсцы Жупраны, якую мы сёння яшчэ будзем праязджаць.
А зараз мяне чакае 8-кіламетровы шпацыр да станцыі Ашмяны. На самай справе можна было паехаць на цягніку, але вельмі не хацелася яго чакаць 2,5 гадзіны. Неўзабаве я апынуўся на мяжы 3 раёнаў гэтай часткі Гродзенскай вобласці – Смаргонскага, Астравецкага і Ашмянскага. А вось і мой транспарт да горада Ашмяны. Праязджаем Жупраны. Памятаеце, я ўзгадываў, што тут каля касцёла знаходзіцца магіла Францішка Богушевіча. Вось мы на месцы. Аўтастанцыя ў Ашмянах даволі жывая яшчэ і таму, што сюды заходзяць аўтобусы, якія ідуць з Мінска ў Вільнюс. Мы ж пачынаем знаёмства з горадам. Афіцыйнай датай заснавання Ашмянаў лічыцца 1341 год, калі яны дакладна ўзгадваюцца ў пісьмовых крыніцах. Але некаторыя даследчыкі лічаць, што горад існаваў ужо ў 11 стагоддзі. Зараз тут жывуць каля 17 000 чалавек.
Ва ўсходняй частцы Ашмянаў на ўзвышшы знаходзяцца рэшткі касцёла ордэна францысканцаў. Гэтае месца яшчэ завецца Кальварыя і сімвалізуе Галгофу, накірунак апошняга пажыццёвага шляху Ісуса Хрыста. Надышоў час вяртацца на аўтастанцыю. Канешне, можна было б паехаць у Мінск на нейкім аўтобусе, але я занадта люблю чыгунку, таму вырашыў вярнуцца на станцыю Ашмяны і ехаць адтуль на цягніку. Сябры, на гэтым вандроўка завяршаецца. Дзякуй за прагляд. Нагадаю, што дапамагчы каналу матэрыяльна можна з дапамогай функцыі супердзякуй. Не забудзьцеся падпісацца на канал, у тым ліку тэлеграме, пакінуць каментар, паставіць лайк і падзяліцца відэа з сябрамі. Да сустрэчы ў чарговую пятніцу.